Цэлы век у працы і турботах. Менавіта так можна сказаць пра Ганну Рудніцкую. У беларускай жанчыны няпросты лёс. Юнацтва Ганны Іванаўны прыйшлося на пачатак Вялікай Айчыннай. У 1942 годзе яна стала вязніцай вайны і разам з іншымі палоннымі трапіла ў Германію. Там 16-гадовая дзяўчынка дапамагала немцу-фермеру даглядаць за гаспадаркай, гадаваць жывёл і вырошчваць ураджай. Ну, тяжело, никто не крепко спрашивал детка. Работник был. Работы хватало, полеводческое было. И табак садили, и бульбу садили, и пололи, и самые, и копали, и жали. 50 коров было. И мы с хозяином доили. Госці прыехалі не з пустымі рукамі. У якасці падарунка ад мясцовай школы юных выратавальнікаў пажарных шпакоўня. Яе змайстравалі школьнікі на уроку працоўнага навучання. А як сімвал жыцця і даўгалецця мясцовыя жыхары пасадзілі тую вечна зялёнае дрэва. У нас на территории Марковского сельсовета ветеранов Великой Отечественной войны уже нету. Но есть узница Великой Отечественной войны, это Рудницкая Анна Ивановна, которая проживает здесь, в деревне Трепалово, по улице Центральной. Ну и, конечно, как она у нас единственная заслуженная такая, мы стараемся всегда помочь. Тут в преддверии уже, скажем так, 9 мая уже не за горами. Школа всегда, несмотря на каникулы, изъявила желание тоже помочь. Мы стараемся помогать, то есть вот когда какие-то вот субботники проводим, параллельно заедем к ней, к Дню пожилых людей, стараемся с хозяйством чем-то помочь ей. Вот, может быть, каким-то вот зерна какого-то она еще курей держит. Это живая память. Люди сыходзяць, вот разумееце, уже сама, що я ў такім узросце немаладым. І цяпер вот думаю, а жылі людзі, а гэта я не спыталася, а гэта не спыталася. І ўсё, чалавек пашоў, і ўжо спытаць няма ў каго. А яна чалавек цікавы, і як пачне расказваць, як і ведаеце, ніколі не крыўдавала на немцаў, ніколі не сказала благого слова на сваіх гаспадароў, у якіх нажыла. Пасля перамогі над фашысцкай Германіяй вязніца вярнулася на радзіму, дзе хутка пазнаёмілася з мужам, пераехала да яго з Брэсцкай вобласці ў вёску Трапалава, дзе жыве ўжо 75 гадоў. Тут пара адсвяткавала залатое вяселле. Праз некаторы час мужчына памёр. Вось ужо 20 гадоў яго няма, а разам з Ганнай Іванаўнай пасялілася дачка. Маладзечанскі гарайаддзел па надзвычайных сітуацыях паклапаціўся аб тым, каб жыццё жанчын было бяспечным. У доме усталявалі пажарны апавяшчальнік. Наши работники не остаются в стороне от этих событий, участвуют активно, принимают активное участие в этих патриотических акциях. И главной целью мы ставим для себя это оказание внимания вот этой категории людей. В рамках этой работы проверяем пожарную безопасность домовладений, как и сегодня вручили соответствующие ценные подарки. У жанчыны чацвёра дзяцей, сем унукаў, 12 праўнукаў і адна прапраўнучка. Летам Ганне Іванаўне споўніцца 97 гадоў. А на пытанне, які сакрэт яе даўгалецця, жанчына без сумненняў адказвае. Усё в лету было, все в работе, все в поездке. О, все. Я мало сидела, детей годовала. Коровы эти колхозные доили. Детей брала с собою. Няньки не было. Их будовалися один раз. Тоді будувалися другий раз. Будеш і тяжко, і дренно буде, будеш жити. А як будеш робити, все ж таки нічого добиватися будеш, правда? Наперадзе свята Перамогі. Яшчэ адна нагода дапамагчы сталаму пакаленню. Але варта памятаць, што для добрых спраў не патрэбны каляндар. Дастаткова мець сэрца і душу. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ.